Не все, рук прийти в школу на перегонку за слово детей из одиночества. Это же смешно. Это несерьезно. Или мертвые. Или все. Ну, так я кажу, что это просто два варианта. Всё. Что? Включено. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Аллилуйя, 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 Аллилуйя. Слава святой, единосутной, животворшей нераздельной Троицы, теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. Христос воскрес мертвых, смертью смерть своевал, и тем, что в могилах житё даровал. Христос воскрес мертвых, смертью смерть своевал, и тем, что в могилах житё даровал. Христос воскрес мертвых, смертью смерть своевал, и тем, что в могилах житё даровал. Христос воскрес мертвых, смертью смерть своевал, и тем, что в могилах житё даровал. Христос воскрес мертвых, смертью смерть своевал, и тем, что в могилах житё даровал. Христос воскрес! Сапраўды воскрес! Христос воскрес! Сапраўды воскрес! Христос воскрес! Сапраўды воскрес! Хай воскресне Бог, і розбягуцца ворагі Яго, і хай уцякуць ад Яго все ненавіснікі Яго. Христос воскрес мертвых, смертью смерть звоевал, и тем, что в могилах житё даровал. Хай зникнуть так, як зникає дим, як тає воск ад огню. Христос воскрес мертвых, смертью смерть звоевал, и тем, что в могилах житё даровал. Так хай згинуть грешники ад обличчя Божого, а праведники хай узрадуются. Христос воскрес мертвых, смертью смерть звоевал, и тем, что в могилах житё даровал. Вось день, что Господь створил, день радости и веселья для всех нас. Христос воскрес мертвых, смертью смерть звоевал, и тем, что в могилах житё даровал. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Христос воскрес мертвых, смертью смерть звоевал, и тем, что в могилах житё даровал. Теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. Христос воскрес мертвых, смертью смерть звоевал, и тем, что в могилах житё даровал. Христос воскрес мертвых, смертью смерть завоевал. И тем, что в могилах житё даровал. О, супокой Господу помолимся. Господи, змилуйся. За супокой звышению и избавление душ наших Господу помолимся. Господи, Христа, святых Божых Церкваў, з'яднання ўсіх Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую Царкву і тых, што з вераю, пашанай, страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда, богалюбнага уладыку нашага архімандрыта Сергія, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства і людзей, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад належнай улады і ўвесь беларускі народ, за стойкасць веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэты горад, за ўсе гарады і краіны, за верных людзей, што жывуць у іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За добрае надвор'е, багаты ўраджай пладоў зямных, і за часы спакойныя, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За падарожнікаў па моры, зямлі, паветры, за нядужых, тых, што церпяць, за зняволеных і збаўленне іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Табе належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. У Васкрасенне дзень прасвятліўся людзі. Сёння Пасха Гасподня Пасха, бо вось ад смерці да жыцця, і ад зямлі на неба Хрыстос Бог узняў нас, якія песню пяём перамогі. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Ачысцім нашыя пачуцці, каб нам убачыць Хрыста ў невымолны Васкрасення і пачуць, як Ён кажа: «Радуйцеся ўсе, што пяеце песню перамогі». Хрыстос уваскрос з мёртвых. Нябёсы хай дастойна весяляцца, і хай радуецца зямля, хай увесь свет, бачны і нябачны, святкуе, бо ўваскрос Хрыстос, наша радасць вечная. Хрыстос уваскрос з мёртвых. У Васкрасенне дзень прасвятліўся людзі. Сёння Пасха Гасподня Пасха, бо вось ад смерці да жыцця, і ад зямлі да неба Хрыстос Бог нас узняў, якія пяём песню перамогі. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Яшчэ супакой Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Твая ёсць дзяржава, і Тваё ўладарства, і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хадзіце, будзем піць пітво новае, не з каменя бясплоднага цудам атрыманае, але тое, што б'е жывой крыніцай з магілы Хрыста, які нас умацоўвае. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Сёння ўсё напоўнілася святлом, неба, зямля і апраметная. Хай усё стварэнне святкуе ўваскрасенне Хрыста, які нас умацоўвае. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Учора я быў пахаваны з табою, Хрысце, сёння ты ўваскрос, і я ўстаў. Учора я быў укрыжаваны з табою, услаў мяне сёння ў валадарстве тваім. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Хадзіце, будзем піць пітво новае, не з каменя бясплоднага цудам атрыманае, але тое, што б'е жывой крыніцай з магілы Хрыста, які нас умацоўвае. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос, Хрыстос уваскрос! сапраўды ўваскрос, Хрыстос уваскрос! сапраўды ўваскрос. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, мілоўшчынай, святую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты, Бог наш, Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Устаўшы да світання, жанчыны, што былі з Марыяй, убачылі камень, адвалены ад магілы, і пачулі ад анёла: «Нашто шукаеце сярод мёртвых быццам чалавека, таго, што жыве ў вечным святле? Гляньце, вось пахавальныя покрывы, дык ідзіце свету абвяшчайце, што Гасподзь уваскрос і знішчыў смерць, бо. з мёртвых. Бо Айцец Давід радасна танцаваў перад каўчэгам запавету, што быў толькі правобразам. Мы ж святы народ Божы, сведкі здзейсненага. Радуемся Богу, бо ўваскрос Хрыстос Усемагутны. Хрыстос уваскрос з мёртвых. На боскай варце Богам натхнёны Авакум хай стане разам з намі і пакажа анёла прамяністага, які нам кажа: сёння збаўленне свету, бо ўваскрос Хрыстос Усемагутны. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступі, сержайся, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаму, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты добры, чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Устанем рана да світання, і замест духмянасцю песню Уладару прынясем, і ўбачым Хрыста, Сонца справядлівасці, што асвятляе ўсім жыццё. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Убачыўшы бязмежную міласэрнасць Тваю, Хрысце, усе звязаныя путамі пякельнымі, вясёлымі крокамі паспяшылі да святла і ўславілі Пасху вечную. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Са свечкамі ў руках выйдзем насустрач Хрысту, які быццам жаніх з магілы выходзіць, і разам з святочным натоўпам уславім Пасху Божую збавенную. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Устанем рана да світання, і замест духмянасцю песню Уладару прынясем, і ўбачым Хрыста, Сонца справядлівасці, што асвятляе ўсім жыццё. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, жалься, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамінуўшы найсвятую, всечистую, благословенную, славну Валадарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Тваё пачэснае велічнае імя, Айца і Сына і Святога Духа, поўнае святасці і славы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Ты, Хрысце, зышоў у глыбіні падземныя і разбіў вечныя путы, што трымалі вязняў. І на трэці дзень быццам Ёна з нутра кіта ўстаў з магілы. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Захаваўшы цэлымі пячаці, Ты, Хрысце, што не парушыў дзявоцтва нараджэннем Тваім, уваскрос з магілы і адчыніў нам райскія вароты. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Спасе мой, жывая і несмяротная ахвяра, Ты, як Бог, добраахвотна прынёс сябе ў ахвяру Айцу, і ўваскросшы з магілы, узняў з сабою праца Адама ўвесь род людскі. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Ты, Хрысце, зышоў у глыбіні падземныя і разбіў вечныя путы, што трымалі вязняў. І на трэці дзень быццам Ёна з нутра кіта ўстаў з магілы. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступі, усешчасці, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамінуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Валадарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Ты, Уладар свету, і Збаўца душ нашых, Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хоць Ты несмяротны зышоў у магілу, Ты знішчыў пекла ўладу і ўваскрос пераможна, Хрысце Божа. Жанчынам міраносіцам кажучы: «Радуйцеся», і Тваім апосталам супакой даруючы, Ты, што даеш памерлым уваскрасенне. Устаўшы да світання, жанчыны выйшлі шукаць быццам дня сонца, што было раней за сонца, і зайшло ў магілу, і казалі адна адной: «Хадзем, сяброўкі, памажам духмянымі алейкамі ў магіле жыццядайнае цела таго, хто ўваскрасіў памерлага Адама. Пойдзем хутка, як некалі мудрацы, прынясем у дар духмянае міра таму, хто ляжыць спавіты не ў пялёны, але ў пахавальнае палатно. Заплачам і ўсклікнем: устань, Уладару, ты, што даеш памерлым уваскрасенне». Убачыўшы ўваскрасенне Хрыстова, паклонімся святому Госпаду Ісусу, адзінаму бязгрэшнаму. Крыжу Твайму пакланяемся, Хрысце, і святое ўваскрасенне Тваё ў песнях славім. Ты Бог наш, апроч Цябе іншага Бога не знаем. Тваё клічам. Прыйдзіце ўсе верныя, паклонімся святому Уваскрасенню Хрыстоваму, бо праз крыж прыйшла радасць усяму свету, заўжды благаслаўляючы Госпада, славім Ягонае ўваскрасенне, бо Ён, пацярпеўшы ўкрыжаванне, смерцю смерць зваяваў. Убачыўшы ўваскрасенне Хрыстова, паклонімся святому Госпаду Ісусу, адзінаму бязгрэшнаму, крыжу Твайму пакланяемся, Хрысце, і святое ўваскрасенне Тваё ў песнях славім. Ты Бог наш, апроч Цябе іншага Бога не знаем. Імя Тваё клічам, прыйдзіце ўсе верныя, паклонімся святому Уваскрасенню Хрыстоваму, бо праз крыж прыйшла радасць усяму свету, заўжды благаслаўляючы Госпада, славім Ягонае ўваскрасенне, бо Ён, пацярпеўшы ўкрыжаванне, смерцю смерць зваяваў. Убачыўшы ўваскрасенне Хрыстова, паклонімся святому Госпаду Ісусу, адзінаму бязгрэшнаму, крыжу Твайму пакланяемся, Хрысце, і святое ўваскрасенне Тваё ў песнях славім. Ты Бог наш, апроч Цябе іншага Бога не знаем. Імя Тваё клічам, прыйдзіце ўсе верныя, паклонімся святому Уваскрасенню Хрыстоваму, бо праз крыж прыйшла радасць усяму свету, заўжды благаслаўляючы Госпада, славім Ягонае ўваскрасенне, бо Ён, пацярпеўшы ўкрыжаванне, смерцю смерць зваяваў. Уваскрос Ісус з магілы, як абяцаў, даючы нам жыццё вечнае, і багацце свайго змілавання. Уваскрос Ісус з магілы, як абяцаў, даючы нам жыццё вечнае, і багацце свайго змілавання. Уваскрос Ісус з магілы, як абяцаў, даючы нам жыццё вечнае, і багацце свайго змілавання. Той, хто выбавіў юнакоў з агню, стаўшыся чалавекам, церпіць як смяротны, і цярпеннем сваім смяротнае апранае ў красу несмяротнасці. Адзіны благаслаўлёны Бог Айцоў і ўсемагутны. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Багамудрыя жанчыны міраносіцы з духмянымі алінкамі паспяшылі следам за Табою і, шукаючы са слязьмі памерлага, радасна пакланіліся Богу і Пасху тайную Тваім, Хрысце, абвясцілі. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Святкуем смерці смерць, пекла знішчэнне і новага вечнага жыцця пачатак, і, радуючыся, славім прычыну ўсяго, што здарылася, адзінага благаслаўлёнага Бога Айцоў і ўсяслаўнага. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Сапраўды, святая урачыстая гэта збавенная ноч і прамяністая прадвесніца. магілы заззяла. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Той, хто выбавіў юнакоў з агню, стаўшыся чалавекам, церпіць як смяротны, і цярпенне сваё смяротнае апранае ў красу несмяротнасці. Адзіны найблагаславёны Бог Айцоў усемагутны. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамінуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаславёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, усіх святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Хай моц валадарства Твайго, Айца і Сына, і Святога Духа будзе благаслаўлёна і праслаўлена цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Гэта асаблівы святы дзень, адзін з усіх суботаў, Валадарны Гасподні, свята над святамі, урачыстасць над урачыстасцямі. У гэты дзень благаслаўляем Хрыста на ўсе вякі. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Хадзіце ў гэты ўрачысты дзень Уваскрасення, пакаштуем новага плоду вінаграднага, радасці Божай і валадарства Хрыстовага, і ўславім Яго на ўсе вякі. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Глянь навокал Сыёне і бач, вось прыйшлі да цябе быццам боскія светачы, з захаду і поўначы, з поўдня і ўсхода дзеці твае, благаслаўляючы Хрыста на ўсе вякі. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Усесвятая Тройца Божа наш, слава Табе, Ойча ўсемагутны, Сыне і Духу, адзіная ў трох асобах існасць, надпрыродная найвышэйшая боскасць, у Цябе мы ахрысціліся, і Цябе благаслаўляем на ўсе вякі. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Гэты асаблівы святы дзень, адзін з усіх суботаў, Валадарны Гасподні, свята над святамі, урачыстасць над урачыстасцямі. У гэты дзень благаслаўляем Хрыста на ўсе вякі. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, Змілуйся, зжалься, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамінуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Хай будзе благаслаўлёна імя Тваё, праслаўлена Валадарства Тваё, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Узвялічвай, душа мая, Хрыста Жыццядаўца, што ўваскрос на трэці дзень з магілы. Свяціся, свяціся, Новы Ерусаліме, бо слава Гасподня зазяла над табой. Радуйся сёння, весяліся, Сыёне, ты ж чыстая, красуйся, Багародзіца, бо той, каго ты нарадзіла, з мёртвых устаў. Хрыстос уваскрос з мёртвых. О Боскае, улюблёнае святое Слова Тваё, Ты, Хрысце, абяцаў быць з намі да канца свету. Мы, што жывём з гэтай надзеяй, радуемся. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Ты, Хрысце, наша вялікая святая Пасха, Слова Божае, мудрасць і сіла, дай нам больш дасканала з'яднацца з Табою у незаходні дзень Валадарства Твайго. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Анёл усклікнуў поўнай ласкі, чыстая Дзева, радуйся, і зноў кажу, радуйся, бо твой Сын уваскрос на трэці дзень з магілы, і з мёртвых узняў з сабою, людзі, весяліцеся. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Свяціся, свяціся, Новы Ерусаліме, бо слава Гасподня зазяла над табой. Радуйся сёння, весяліся, Сыёне, ты ж чыстая, красуйся, Багародзіца, бо той, каго ты нарадзіла, з мёртвых устаў. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамінуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу, і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Цябе хваляць усе сілы нябесныя, Айца і Сына і Святога Духа, і Табе славу аддаюць цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Целам заснуўшы, як мёртвы, Уладару Госпадзе, на трэці дзень Ты ўваскрос ад драматленасці ўзняў, перамогшы смерць, Пасха нятленная свету збаўленне, целам заснуўшы, як мёртвы, Уладару Госпадзе, на трэці дзень Ты ўваскрос. Адама тленны Сын зняў, перамогшы смерць, Пасха нятленная свету збаўленне, целам заснуўшы, як мёртвы, уладары Госпадзе, на трэці дзень Ты ўваскрос Адама тленнасці зняў, перамогшы смерць, Пасха нятленная свету збаўленне. Усё, што жыве, хай хваліць Госпада, хваліце Госпада з нябёсаў, хваліце Яго на вышынях, Табе належыцца хвала Божа. Хваліце Яго ўсе анёлы Яго, хваліце Яго ўсе сілы Яго, Табе належыцца хвала Божа. Хваліце Яго за магутныя ўчынкі Яго, хваліце Яго бязмежнай велічы Яго. Хвалім у песнях Тваё збаўленне цярпенне, Хрысце, і славім Тваё ўваскрасенне. Хваліце Яго громам, граннем рогу, хваліце Яго на ліры і гуслях. Госпадзе, што пацярпеў на крыжы і знішчыў смерць, і ўваскрос з мёртвых, даруй нам супакой, бо Ты адзіны ўсемагутны. Хваліце Яго на бубнах і харагодах, хваліце Яго на струнах і жалейках. Хрысце, што Тваім уваскрасеннем спустошыў пекла і чалавека ўваскрасіў, дазволь нам з чыстым сэрцам Цябе хваліць і славіць. Хваліце Яго на цымбалах мілагучных, хваліце Яго на цымбалах галасістых. Усё, што жыве, хай хваліць Госпада. Славім Тваю боскую спагаду і хвалім Цябе ў песнях, Хрысце. Ты нераздзельны ад Айца, нарадзіўся ад Дзевы, цярпеў як чалавек, добравольна даўшы сябе на крыжовыя мукі, і ўваскросшы выйшаў з магілы са скораму, каб збавіць свет. Госпадзе, слава Табе. Хай уваскрасне Бог, і разбягуцца ворагі Яго, і хай уцякуць ад Яго усе ненавіснікі Яго. Пасха светлая нам сёння з'явілася, Пасха новая святая, Пасха тайная, Пасха всеславная, Пасха Хрыстос Збавіцель, Пасха чыстая, Пасха вялікая, Пасха верных, Пасха, што звери райскія нам учыняе, Пасха освячэнне усіх верных. Хай знікнуць так, як знікае дым, як тае воск ад агню. Ідзіце, жанчыны, да грабесніцы, і што бачылі Сыёну, скажыце, прымі ад нас радасную вестку пра ўваскрасенне Хрыстовае, весяліся, святкуй, Ерусаліме, бачыш уладара Хрыста, які Хрыстом жаніх з магілы выходзіць. Так хай згінуць грэшнікі ад аблічча Божага, а праведнікі хай узрадуюцца. Жанчыны, міраносіцы, што прыйшлі на досвітку да магілы жыцця даўшы, знайшлі анёла, які сядзеў на камені, і той абвясціў ім, кажучы: чаму шукаеце жывога сярод мёртвых? Чаму плачаце па несмяротным, быццам ён смяротны? Ідзіце, занясіце добрую вестку вучням Яго. Вось дзень, што Гасподзь стварыў, дзень радасці і весялосці для ўсіх нас. Пасха, красная Пасха, Господня Пасха, Пасха всеславная сёння зазяла нам. Пасха радостна, адзін аднаго абдымаем. Такім чынам напоўніў радасцю, кажучы ім: «Нясіце добрую вестку апосталам». Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. У Васкрасення дзень прасвятлімся ўрачыстасцю, і адзін аднаго абдымем, скажам: браты, і тым, што ненавідзяць нас, прабачыўшы ўсё Васкрасення, і ўсклікнем вось так: Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос. Хрыстос уваскрос. Хрыстос уваскрос. Сапраўды ўваскрос. Хрыстос уваскрос. Сапраўды ўваскрос. Павітаем адзін аднаго, можа, не пацалункам, бо цяпер час пандэміі, але прынамсі Вітаю. адзін аднаму паклонімся і паслухаем слова між святымі айца нашага Яна Залатавуснага на Вялікдзень. Хай усе пабожныя і богалюбцы цешацца ў дзень гэтай вялікай і светлай урачыстасці. Хай усе разумныя слугі увойдуць у радасць гаспадара свайго. Хай усе, хто пасціўся, атрымаюць сёння ўзнагароду. Калі хто працаваў ад першай гадзіны, хай прыме належную яму заплату. Калі ж хто прыйшоў а трэцяй гадзіне, хай святкуе з падзякай. А калі хто далучыўся толькі пасля шостай гадзіны, хай не сумняецца, бо не будзе пазбаўлены нічога. Калі хто спозніцца да дзевятай гадзіны, хай падыходзіць, нічога не баіцца, ні ў чым не сумняецца. А калі хто прыйдзе аб адзінаццатай гадзіне, хай не баіцца, што спазніўся. Уладар любіць рабіць прыемнасць усім. Ён прымае апошняга, як і першага, задавальняе патрэбы таго, хто прыйшоў аб адзінаццатай гадзіне, як і таго, хто працаваў ад гадзіны першай. Апошняга мілуе, першаму дагаджае, гэтаму дае і таго абдорвае. Ён прымае працу і падтрымлівае намеры, шануе высілкі і добрыя жаданні хваліць. Дзеля гэтага прыйдзіце ўсе да радасці гаспадара нашага, першыя і апошнія, усе атрымаеце заплату. Багатыя і бедныя, цешцеся разам, працавітыя і лянівыя, ушануйце гэты дзень. Тыя, што пасцілі, тыя, што не пасцілі, радуйцеся сёння, стол багаты, усім хопіць з дастаткам. Цялё кормнае вялікае, ніхто не адыдзе галодны. Усе напоўніцеся ў асалоду на застоллі веры, усе атрымаеце багацце ласкі. Ніхто хай не наракае на сваю беднасць, ніхто хай не плача аб сваіх правінах, бо прабачэнне заззяла з магілы. Ніхто хай не баіцца смерці, бо смерць Збавіцеля вызваліла нас. Пакаштаваўшы смерці, ён знішчыў смерць, зышоўшы ў пекла, ён паланіў яго. Ісая, што прадбачыў гэта, склікае: «Пекла, кажа, сумелася, сустрэўшы цябе ўнізе. Сумелася, бо было адмененае, сумелася, бо было абсмяянае, сумелася, бо было знішчанае, сумелася, бо было звержанае, сумелася, бо было звязанае. Схапіла мёртвае цела і сутыкнулася з Богам. Прыняла зямлю і сустрэлася з небам. Прыняла бачнае і ўпала ў тое, чаго не бачыла. Смерць, дзе тваё джала? Пекла, дзе твая перамога? Уваскрос Хрыстос, і ты было спустошанае. Уваскрос Хрыстос, і дэманы ўпалі. Уваскрос Хрыстос, і анёлы радуюцца. Уваскрос Хрыстос, і жыццё запанавала. Уваскрос Хрыстос, і ніводнага мёртвага не засталося ў магіле. Хрыстос уваскрос з мёртвых, пачатак тых, што заснулі. Яму слава і ўлада на вякі вякоў. Амін. Ласка, што з вуснаў Тваіх быццам полымя, загасяла, сусвет асвяціла, скарбы бескарыслівасцю свету здабыла, вышыню пакоры паказала. Навучаючы нас словамі Тваімі, Ойча Яна Златавусны, малім слова Хрыстава збаві душы нашыя. Змілуйся над намі, Божа, паводле Тваёй вялікай міласэрнасці, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за святога Айца нашага сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда, Багалюбнага Уладыку нашага архімандрыта Сяргея, і ўсіх у Хрысце братоў нашых. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад, належную ўладу і войска, і ўвесь беларускі народ, за стойкасць веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за братоў нашых, святароў, дыяканаў і манахаў, і ўсіх братоў і сёстраў нашых у Хрысце. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за братоў нашых, святароў, дыяканаў і манахаў, яшчэ молімся за годных памяці заснавальнікаў гэтай святой царквы, за ўсіх раней адышоўшых айцоў і братоў нашых, якія тут і на кожным іншым месцы спачываюць. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за дабрачынцаў гэтай святой царквы, за тых, што прыносяць дары, працуюць і спяваюць ёй, і за ўсіх тут прысутных людзей, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Бо Ты міласцівы і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Напоўнім ранішнюю малітву нашу Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, Хрысце, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Каб увесь гэты дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Анёла спакою, вернага настаўніка, апекуна душ і цела нашых, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Прабачэнне, адпушчэнне грахоў і правінаў нашых, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добра і карысна для душ нашых, і супакой для свету, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Каб далейшы цяг жыцця нашага ў супакоі і пакаянні правесці, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Хрысціянскага канца жыцця нашага, бязбольнага, бездакорнага, спакойнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Дай нам, Госпадзе. Успамянуўшы найсвятую, чыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладыку нашу Багародзіцу, і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Ты міласэрны, шчодры, чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму. Прабач нам, дзякуй, даруючы нам Твае зямныя і нябесныя даброты, бо Ты Бог наш, які мілуе і збаўляе нас, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Мудрасць. Благаслаўлёны сапраўды Хрыстос Бог наш, наш цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Умацуй, Божа, святую хрысціянскую веру і ўсіх прававерных хрысціянаў на век вякоў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў. І тым, што ў магілах жыццё дараваў. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які ўваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, тым, што ў магілах жыццё дараваў. Малітвамі ўсячыстай сваёй Маці, усіх святых, хай змілуецца над намі і збавіць нас, бо Ён добры чалавекалюбец. Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. І нам дараваў жыццё вечнае, пакланяемся Ягонаму праўдзіваму ўваскрасенню. Благаслаўлёнае Валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хай уваскрэсне Бог, і разбягуцца ворагі Яго, і хай уцякуць ад Яго ўсе ненавіснікі Яго. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Хай знікнуць так, як знікае дым, як тае воск ад агню. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Так хай згінуць грэшнікі ад аблічча Божага, праведнікі хай узрадуюцца. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Вось дзень, што Гасподзь стварыў, дзень радасці. вяселле для ўсіх нас. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў. І тым, што ў магілах, жыццё дараваў. У супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой, звышэнне і збаўленне душ нашых, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой на ўсім свеце, добры стан святых Божых цэркваў, і з'яднанне ўсіх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую Царкву і тых, што з вераю, пашанаю і страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастара Леанарда, Богалюбнага Уладыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў, хрысціян, усё духавенства, людзей, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад, належную ўладу і войска, і ўвесь беларускі народ, за стойкасць веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэты горад, за ўсе гарады і краіны, за верных людзей, што жывуць у іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За добрае надвор'е, багаты ўраджай пладоў зямных, і за часы спакойныя, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За падарожнікаў па моры, зямлі, у паветры, за нядужых, тых, што церпяць, за зняволеных, і збаўленне іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, благаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу, і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Госпадзе. Бо Табе належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Давайце Госпаду ўся зямля, слаўце песні імя Яго, дайце хвалу велічы Яго. Малітвамі Багародзіцы, збавіце нас. Скажыце Госпаду, якія цудоўныя творы Твае, дзеля велічы магутнасці Тваёй дрыжаць перад Табою ворагі Твае. Малітвамі Багародзіцы, Збавіцелю, збаў нас. Уся зямля хай пакланяецца Табе і пяе Табе, хай славіць песні імя Тваё Усявышні. Малітвамі Багародзіцы, Збавіцелю, збаў нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Малітвамі Багародзіцы, Збавіцелю, збаў нас. Яшчэ. Жалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Матку нашу Багародзіцу, і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Госпадзе. Бо Твая ёсць дзяржава, і Тваё валадарства, і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Божа, будзь ласкавы да нас і благаславі нас. Прасвятлі над сяяннем твару Твайго і змілуйся над намі. Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, збаў нас, якія пяём Табе Алілуя. Каб мы маглі пазнаць для зямлі шлях Твой, сярод людзей усіх збаўленне Тваё. Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, збаў нас, якія пяём Табе Алілуя. Хай славяць Цябе, Божа, усе народы, хай славяць Цябе ўсе людзі. Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, збаў нас, якія пяём Табе Алілуя. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Адзінародны Сыне і Слова Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць цела ад Святой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, і, не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным са Святой Тройцы, роўным славы Айцу і Святому Духу, збаў нас, збаў нас. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, жалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Владыку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты добры і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хай уваскрэсне Бог, і разбегнуцца ворагі Яго, і хай уцякаюць ад Яго ўсе ненавіснікі Яго. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Хай знікнуць так, як знікае дым, і як тае воск ад агню. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Так хай згінуць грэшнікі ад аблічча Божага, а праведнікі хай узрадуюцца. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Вось дзень, што Гасподзь стварыў, дзень радасці і весялосці для ўсіх нас. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Мудрасць, устаньце на зборах вашых, благаславіце Госпада ўсе нашчадкі Ізраіля. Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, збаў нас, якія пяём Табе, Алілуя. Хрыстос. Жанчыны, што былі з Марыяй, убачылі камень, адвалены ад магілы, і пачулі ад анёла: Нашто шукаеце сярод мёртвых быццам чалавека? Таго, хто жыве ў вечным святле. Гляньце, вось пахавальныя покрывы. Дык ідзіце і свету абвяшчайце, што Гасподзь уваскрос. І знішчыў смерць сваю, Сын Бога, які збаўляе род людскі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Хоць ты несмяротны зышоў у магілу, ты знішчыў пекла ўладу і ўваскрос пераможна, Хрысце Божа. Жанчынам міраносіцам кажучы: «Радуйцеся», і тваім апосталам супакой даруючы, ты, што даеш памерлым уваскрасенне. Цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Апякунка хрысціян бездакорная, хадайніца да Тварца незаменная, не пагардзі маленнямі грэшнікаў, але як добрая, спешна прыйдзі на падмогу нам, якія клічам Цябе даверліва. Пачуй хутка малітвы, адгукніся на просьбы, Багародзіца, надзейная заступніца тых, што шануюць Цябе. Бо Ты святы Божа наш, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Усе вы, што ў Хрыста ахрысціліся, у Хрыста апрануліся. Алілуя. Усе вы, што ў Хрыста ахрысціліся, у Хрыста апрануліся. Алілуя. Усе вы, што ў Хрыста ахрысціліся, у Хрыста апрануліся. Алілуя. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. У Хрыста апрануліся. Алілуя. Усе вы, што ў Хрыста ахрысціліся, у Хрыста апрануліся. Алілуя. Будзьма ўважлівы, амін. Усім. І Твайму Духу. Мудрасць. Пракімен, вось дзень, што Гасподзь стварыў, дзень радасці і весялосці для ўсіх нас. Вось дзень, што Гасподзь стварыў, дзень радасці і весялосці для ўсіх нас. Аддайце падзяку Госпаду, бо Ён добры, бо вечная міласэрнасць Яго. Вось дзень, што Гасподзь стварыў, дзень радасці і весялосці для ўсіх нас. Вось дзень, што Гасподзь стварыў, дзень радасці і весялосці для ўсіх нас. Мудрасць. Чытанне апостальскіх дзеянняў. Слухайма ўважна. Першую кнігу напісаў я Тэафілю, аб усім, што Ісус рабіў і чаму навучаў, ад пачатку аж да дня, у якім узнёсся, даўшы праз Духа Святога настаўленне апосталам, якіх выбраў, і якім даў мноства доказаў, што Ён жывы, з'яўляючыся ім на працягу 40 дзён пасля сваіх мукаў, і гаворачы аб Валадарстве Божым. І вось, будучы з імі, загадаў ім не адыходзіць ад Ерусаліму, але чакаць абяцання Айца, аб якім вы чулі ад мяне. Бо Ян хрысціў вадою, а вы праз некалькі дзён будзеце ахрышчаныя Духам Святым. Яны, зышоўшыся разам, пыталіся ў Яго: Госпадзе, ці не ў гэтым часе адбудуеш валадарства Ізраіля? А Ён адказаў ім: Не вам ведаць час і пару, які Айцец устанавіў сваёй уладаю. Але калі зыдзе на вас Дух Святы, атрымаеце Ягоную сілу і будзеце мне сведкамі у Ерусаліме і ва ўсёй Юдэі і Самарыі, і аж да краю зямлі. Мір табе, чытанне. І твайму духу, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Ты, Госпадзе, Гасподзь, звітуешся над Сіёнам, час паказаць пагаду тваю яму, бо ўжо прыйшоў час. Алілуя, алілуя, алілуя. Гасподзь з неба глядзіць, бачыць усіх сыноў людскіх. Алілуя, алілуя, алілуя. Мудрасць, устаньце, будзем слухаць Святое Евангелле. Мір усім. І твайму духу. Чытанне Святога Евангелля паводле Яна. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма уважліва. Вначале бе Слово, и Слово бе к Богу, и Бог бе Слово, сей бе искони к Богу, ся тем быше без Него ничто же бысть, еже бысть. Эн архэ, эн о логос, кай о логос, эн прос тон теон, кай теос эн о логос. Утос эн архэ прос тон теон, панта ди ауту эгенето кай ходис, ауту эгенето уцено гегонен. In principio erat verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil, quod factum est. Спокон віку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було спокон віку. Усе через Нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без Нього. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God. All things were made by Him, and without Him was not anything made that was made. In principio era il verbo era presso Dio, et il verbo era Dio. Egli era in principio presso Dio. Tutto è stato fatto per mezzo di Lui, e senza di Lui niente è stato fatto di tutto ciò che esiste. На початку було Слово, а Слово було у Бога, і Богом було Слово, оно було на початку у Бога. Wszystko przez Niego się stało, a bez Niego nic się nie stało, co się stało. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Богом було Слово. І оно було спрадвеку у Бога, і все праз Його сталося, і без Його нічого не сталося з того, що сталося. У нім було життя, і життя було світлом для людей. І святло в темрі світить, і темра не огорнула Його. Був чоловік посланий від Бога, ім'я Його не було Ян. Ён прыйшоў для сведчання аб святле, каб усе уверавалі праз яго. Ён не быў святлом, але быў пасланы, каб сведчыць аб святле. Было святло праўдзівае, якое прасвятляе кожнага чалавека, што прыходзіць на свет. На свеце было, і свет праз яго стаўся, і свет яго не пазнаў. Да сваіх прыйшло, і свае не прынялі яго. Тым жа, што яго прынялі, дало моц стацца дзецьмі Божымі, тым, што верылі ў ягонае імя, што не ад крыві, ані ад пажадання цела, ані ад мужа, але ад Бога нарадзілася. І Слова сталася целам і пасялілася сярод нас, і мы бачылі славу ягоную, славу адзінароднага ад Айца, поўнага ласкі і справядлівасці. Ян сведчыць аб ім і кліча, кажучы: «Той, аб якім я казаў, што ідзе пасля мяне, вышэйшы за мяне, бо быў раней за мяне». Ад ягонай паўнаты мы ўсе атрымалі ласку за ласку. Бо закон быў дадзены праз Майсея, а ласка і праўда прыйшлі праз Ісуса Хрыста. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Скажам усе разам, усе душы, усе думкі нашы, скажам: Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, усемагутны Божа, Айцоў нашых, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Змілуйся над намі, Божа, паводле Тваёй вялікай міласэрнасці, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за святога Айца нашага сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастара Леанарда, богалюбнага владыку нашага архімандрыта Сяргея, і ўсіх у Хрысце братоў нашых. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад, належную ўладу і войска, і ўвесь беларускі народ, за стойкасць у веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за братоў нашых, святароў, дыяканаў і манахаў, і ўсіх братоў і сясцёр нашых у Хрысце. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за годных памяці заснавальнікаў гэтай святой царквы, і за ўсіх раней адышоўшых айцоў і братоў нашых, якія тут і на кожным іншым месцы спачываюць. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за ўсё чалавецтва, якое церпіць з прычыны пашырэння пандэміі, за ўсіх бездапаможных і разгубленых, за хворых і за тых, хто аддана ім служыць. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за дабрачынцаў. тут прысутных людзей, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Бо Ты міласцівы, чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Мудрасць, каб мы, будучы заўсёды пад аховаю Тваёй магутнай улады, Табе славу аддавалі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мы, што тайны Спаса, мы, што тайны Спаса, прадстаўляем, прадстаўляем Херувімаў і Жыватворчай Тройцы, і Жыватворчай Тройцы, Тройчы святую, Тройчы святую, песню пяём. Адоржым цяпер, адоржым, адоржым усе жыццёвыя, усе жыццёвыя клопаты. Святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастара Леанарда, Богалюбнага Уладыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў, у Хрысце ўсё духавенства, Богам старажоную краіну нашу Беларусь, урад належнай улады, заснавальнікаў, дабрачынцаў гэтай святой царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціянаў, хай успомніць Гасподзь Бог у сваім валадарстве на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Каб нам прыняць уладара ўсіх, якога не бачна, не бачна, суправаджаюць анёльскія сілы. Алілуя, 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 алілуя. Дапоўнім малітву нашу Госпаду. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. З вернасцю адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты, Твой усесвяты добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. Будзем любіць адзін аднаго, каб нам аднадушна вызнаваць. Айца і Сына і Святога Духа, Тройцу адзінасутную. Творцу неба і зямлі, бачнага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, ад Айца народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, праўдзівага Бога ад праўдзівага Бога, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё стала быць. І Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба, прыняў цела ад Духа Святога і Марыі Дзевы, і стаўся чалавекам, быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і ўзышоў на неба, і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, якому належыцца пакланенне і слава разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную апостальскую Царкву, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амінь. Станем добра, станем со страхом, уважливо святое ахвяраванне ў міры прыносіць. Дар міру, ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа, хай будзе з усімі вамі. І з духам Тваім. Узнімем угору сэрцы нашы. Мы ўзнялі іх да Госпада. Падзякуем Госпаду. Годна і справядліва ёсць пакланяцца Айцу і Сыну і Святому Духу, Тройцы адзінасутнай нераздзельнай. Дзеля гэтага дзякуем Табе і Твайму адзінароднаму Сыну і Духу Твайму Святому. Дзякуем за ўсе дабрадзействы, вядомыя і невядомыя, яўныя і тайныя, якімі Ты нас абдарыў. Дзякуем Табе за гэту службу, якую Ты захацеў ласкава прыняць з нашых рук, хоць перад Табой стаяць вялікія мноства арханёлаў, бесплечанёлых, херувімы, серафімы, шасцікрылы, шматлокія, якія, узняўшыся высока на крылах, пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы і кажучы: Святы, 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 Госпад сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе, Гасанна на вышынях. З гэтымі благаслаўлёнымі сіламі чалавекалюбны Уладару і мы ўсклікаем, кажучы: Святы ёсць святы Ты, і адзінародны Твой Сын, і Дух Твой святы. Святы ёсць святы Ты, і вялікая хвала Твая. Ты так палюбіў Твой свет, што Сына Твайго адзінароднага паслаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. І Ён, прыйшоўшы і споўніўшы весь провід дзеля нас, у ноч, у якую Яго выдалі або хутчэй, калі Ён сам аддаў сябе за жыццё свету, узяў хлеб у свае святыя, чыстыя бязвінныя рукі і, аддаўшы падзяку, паблагаславіўшы, асвяціўшы і зламаўшы яго, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: Бярыце, ешце, гэта цела маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў. Амінь. Таксама чашу пасля вячэры, кажучы: Піце з яе ўсе, гэта кроў мая новага. запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў. Мы ж, памятуючы гэты збавенны запавет і ўсё, што дзеля нас здарылася, крыж, пахаванне, уваскрасенне на трэці дзень, узыход на неба, сядзенне па правай руцэ, другое слаўнае прыйсце, прыносім Табе Твае ад Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Цябе хвалім, Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молімся, і молімся, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш. Асабліва за найсвятую, усячыстую, найблагаславёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю. Анёл усклікнуў поўнай ласкі: «Чыстая Дзева, радуйся, і зноў кажу, радуйся, бо твой Сын уваскрос на трэці дзень з магілы, і мёртвых узняў з сабою. Людзі, весяліцеся, свяціся, свяціся, новы Ерусаліме, бо слава Гасподня зазяла над табой. Радуйся сёння і весяліся, Сыёне, ты ж чыстая, красуйся, Багародзіца, бо той, каго ты нарадзіла, з мёртвых устаў». Насамперш успомні, Госпадзе, святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага і дастойнага архіпастыра Леанарда, богалюбнага уладыку нашага архімандрыта Сяргея, захавай для святых Тваіх Цэркву ў спакоі, цэласці, добрай славе, здароўі і даўгалецці, каб яны маглі верна навучаць нас словам Тваёй праўды. І ўсіх, і ўсё. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і выхваляць Тваё пачэснае велічнае імя, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. І з духам Тваім. Успомніўшы ўсіх святых яшчэ супакою Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя, асвячаныя, пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на свой святы нябесны і духоўны ахвярнік, як адмысловую, духмяную, духоўную, паслаў нам узамен сваю боскую ласку і дар Святога Духа, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, жалься, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Каб увесь гэты дзень быў дасканалы, святым і бязгрэшным, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Спакою, вернага настаўніка, апекуна душ і цела нашых, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Прабачэнне, адпушчэнне грахоў правінаў нашых, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добрае і карыснае для душ нашых, і супакой для свету, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Каб далейшы цяг жыцця нашага супакой і пакаянні правесці ў Госпада, просім. Дай нам, Госпадзе. Хрысціянскага канца жыцця нашага, бязбольнага, бездакорнага, спакойнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым, просім. Дай нам, Госпадзе. Папрасіўшы адзінства веры і супольнасці Духа Святога, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. І зрабі нас дастойнымі, Уладару, з поўным даверам і без асуджэння смець звяртацца да Цябе, Бога Нябеснага, як да Айца, і казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства, і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Мір усім. І Твайму духу. Галовы вашы Госпаду схіліце. Табе, Госпадзе. Глянь, Госпадзе, з нябёсаў на тых, што схілілі галовы свае перад Табой, бо не схілілі іх перад целам і прывялі перад Табой самагубным Богам, дык усім дару, прынесеныя тут Табе сем пароўну, раздай кожнаму паводле патрэбы, будзь з падарожнікамі, памолімся, і паветра, аздараві хворых, лекар душы цела, ласкаю, міласэрнасцю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты, і Твой усесвяты добры жыватворчы Дух цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Божа, будзь спагадлівым і нягрэшным, змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівым і нягрэшным, змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівым і нягрэшным, змілуйся нада мною. Будзьма ўважныя, святыя рэчы для святых. Адзін святы, адзін Госпад, Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амінь. Хваліце Госпада з нябёсаў, хваліце Яго на вышынях. Алілуя, алілуя, алілуя. Веру, Госпадзе, вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога Жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое Цела і пачэсная Кроў. Малюся Табе, жалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам і ўчынкам, свядома і несвядома, і дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Тваім тайны і не дам пацалунку, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім валадарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайнаў будзе мне не на суд ці асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Са страхам Божым, вераю і любоўю падыходзьце. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць збаяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць збаяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых. жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос, Хрыстос уваскрос, Хрыстос уваскрос, Алілуя, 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 Алілуя. О смерць, дзе дзелася смерць ты, дзе ёсць тваё джала, дзе твая перамога? Хрыстос уваскрос, Хрыстос уваскрос, Хрыстос уваскрос, Алілуя, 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 Алілуя. Узрадуйся, узрадуйся, браце, любоў ёсць між намі, таму што ўваскрос Ён. Хрыстос уваскрос, Хрыстос уваскрос, Хрыстос уваскрос, Алілуя, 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 Алілуя. Дзякую, Ойча, Табе за Тваё валадарства, дзе пануе любоў. Хрыстос уваскрос, Хрыстос уваскрос, Хрыстос уваскрос, Хрыстос уваскрос, Алілуя, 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 Алілуя. Калі з Ім паміраем, з Ім жа разам жыць будзем, спяваць разам будзем. Алілуя. Хрыстос уваскрос, Хрыстос уваскрос, Хрыстос уваскрос, Алілуя, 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 Алілуя. Хрыстос уваскрос, Хрыстос уваскрос, Хрыстос уваскрос, Алілуя, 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 Алілуя. Хрыстос уваскрос, Хрыстос уваскрос, Хрыстос уваскрос, Алілуя, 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 Алілуя. Алелюя, Алелюя. Ай! Мне было больно. Збаў, Божа, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Христос воскрес з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Христос воскрес з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Христос воскрес з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Благаславенны Бог наш на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Христос воскрес з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Христос воскрес з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Христос воскрес з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Устаньце, прымаўшы боскі, святы, усячысты, несмяротны, нябесны, жыватворчы, страшны Хрыстовы тайны, дастойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зрайся, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы, папрасіўшы, каб гэты весь дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Зрабі простым наш шлях, умацуй нас усіх у страху Тваім, захавай наша жыццё, кіруй нашымі крокамі, малітвамі заступніцтвам Всеславнай Багародзіцы, за ўсіх Дзеў Марыі, усіх святых. Святыя свячэнні нашы, Табе славу аддаём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Ходзім з мірам. Богу імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, які благаслаўляеш тых, што благаслаўляюць Цябе, асвячаеш тых, што складаюць на Цябе надзею, збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой, захавай у цэласці Царкву Тваю і асвяці тых, што любяць красу дому Твайго. Ты іх у славу Тваю боскую сілу, не пакінь нас, які спадзяёмся на Цябе, даруй спакой усяму свету, цэрквам Тваім, нашаму беларускаму народу, належным уладам нашым і ўсім людзям Тваім, усякае добрае дарэнне, і дар дасканалы сыходзіць з гары Цябе, Айца святла. І мы Табе славу, падзяку і пакланенне даём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Христос воскрес з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Христос воскрес з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Христос воскрес з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Благаславенне Гасподняе, хай будзе на вас ласка Яго і чалавекалюбства, на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Христос воскрес з мёртвых, смерцю смерць заваяваў. І тым, што ў магілах жыццё дараваў. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які ўваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў тым, што ў магілах жыццё дараваў. Малітвамі ўсячыстай сваёй Маці, між святымі айца нашага Яна Залатавуснага, арцыбіскупа Канстанцінопальскага, і ўсіх святых, хай змілуецца над намі, збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбец. Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос Уваскрос дараваў, Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў, і нам дараваў жыццё вечнае, пакланяемся Ягонаму трохдзённаму ўваскрасенню. Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! А зараз будзе асвячэнне велікодных страваў. Пяройдзем да нашых страваў.